Ва ўтульнай зале музея яго супрацоўнікі і іх самыя блізкія сябры – брэсцкія мытнікі, дзякуючы працы якіх і папаўняецца музей. Прадметы мастацтва і антыкварыята, канфіскаваныя на мяжы, складаюць музейныя фонды. Мы здесь экспонируем в нашем музее только художественные ценности, и они выделены в отдельную коллекцию в Краеведческом музее. Их около 4000. Примерно 10-я часть находится в экспозиции. Остальные, по мере их изучения, реставрации, периодически появляются, экспонируются на выставках, как в нашем музее, так и в других музеях Беларуси и за рубежом. Акрамя таго, шмат каштоўнасцяў, затрыманых мытнікамі, складаюць іншыя экспазіцыі абласнога краязнаўчага музея. А каля 6000 абразоў за апошнія 10 гадоў музей перадаў храмам. Дарэчы, абразы сёння самая вялікая калекцыя, і менавіта з яе пачыналася гісторыя музея. Цуда святога Георгія аб змеі – гэта самы першы абраз, перададзены брэсцкімі мытнікамі брэсцкім краязнаўцам. Менавіта ён паклаў пачатак экспазіцыі музея выратаваных мастацкіх каштоўнасцяў. Акрамя абразоў самага рознага часу напісання і самых розных іканапісных школ у экспазіцыі музея прадметы прыкладнога мастацтва, рарытэтная зброя, монеты, упрыгожанні, картины. Нам очень приятно, что в этой экспозиции есть результат нашего труда. Пик этих выявлений пришелся на 80-е, 90-е годы прошлого столетия, когда постоянно выявлялись предметы религиозного культа, картины, различные предметы, представляющие культурную ценность, и все это передавалось в наш областной краеведческий музей. Старший инспектор мытні Сергей Кирычун ніколі не падлічваў, колькі менавіта ён выявіў кантрабандных прадметаў мастацтва. Іх было шмат, і хавалі іх парушальнікі ў самых розных месцах. Сахарницы, в том же самой книжке, где? В зубной пасте, в тюбике из-под зубной пасты. Монеты, золотые изделия, валюта. Используя конструктивные особенности транспортного средства, скажем, как вагона. Допустим, очень много находилось в межпотолочном пространстве. Очень много вещей. Вот. Ну и в купе в самом. Падчас сустрэчы госці музея, маладыя супрацоўнікі мытні, вучні мытных класаў змаглі пазнаёміцца з экспазіцыяй. За 30 гадоў існавання музей наведала больш за 1,5 мільёна чалавек. Тут праведзена больш за 17 000 экскурсій, арганізавана каля 240 выстаў. Да юбілею музей прадстаў абноўленым. З'явіліся больш сучасныя вітрыны і сістэма падсветкі, у кожнай зале абнавілася экспазіцыя. Хутка адкрыецца яшчэ адна, прысвечаная гісторыі будынка музея. Ён свайго роду таксама выратаваная мастацкая каштоўнасць, бо ў свой час краязнаўцам удалося выратаваць яго ад зносу. Людмила Салзина, Сергей Мацвейчук, телерадиокомпания «Брест».